цёця Іра у вельмі прыгожай лакацыі пад кветкамі язміну. Праўда, насамрэч у гэтай расліны назва чубушнік, але ў беларускіх вёсках яе называюць не іначай, як язмін. І ведаеце, што пра язмін трэба сказаць? Найперш, язмін лічыцца вельмі жаноцкай кветкай. Гэта сімвал прывабнасці, сімвал пакою, сімвал такога шчасця і устойлівасці, якое дае жанчына ў сталых сямейных стасунках. Ну і таксама варта сказаць, што раскрываюцца кветкі жасміна толькі пад вечар, і таму гэту расліну лічаць захавальніцай таямніцаў. Днём кветачкі не дужа ўбачыш, і іх таямніца, і самае галоўнае, пах раскрываюцца толькі вечарам, толькі для тых, хто ўжо ўспеў парабіць усю работу і мае хвілінку, каб прыпыніцца каля такой дзіўнай расліны. А ці любіце вы язмін так, як яго любіць цёця Іра?